Садаводчае таварыства «Тубус» знаходзіцца побач з абласным цэнтрам. Дачны пасёлак пачаў будавацца яшчэ ў сярэдзіне 80-х. Аб мерах бяспекі тады задумваліся мала. Тым часам з гадамі актуальнасць праблемы расла. Некалькі гадоў таму за свае грошы члены кааператыва абнеслі перыметр агароджай. Зараз так проста ў пасёлак не зайсці. Прагаласавалі за то, што перыметр закрыць на замкі, на ключы варата, раздаць вот так, як і получилось. Вот как видите, у нас всё это закрываецца. Трое ворот, три выхода и все из замками. Люди сейчас, которые тут живут, настолько сейчас к этому относятся как бы добросовестно. За апошнія 5 гадоў тут не было ніводнага крадзяжа. У агульным «Тубус» можна лічыць станоўчым прыкладам. Хоць і без недахопаў не абышлося. На некаторых участках фактычна ў вольным доступе знаходзіцца маёмасць, якая можа прыцягнуць злачынцаў. Дарэчы, гэта самая распаўсюджаная памылка дачнікаў, бо ўсё, што застаецца на участках, патэнцыйная здабыча злодзеяў. Асабліва ў пасёлках, якія знаходзяцца далёка ад населеных пунктаў, дзе людзі жывуць пастаянна. На бязлюдных дачах крадуць усё. Проникают в дачные участки, дачные домики, которые не оборудованы на окнах решетками, не укреплены двери, воруют металл, продукты питания, одежду воруют тоже. Были такие случаи, что свое оставляли, а одевали более новейшую одежду и уходили. Через неделю, через месяц, некоторые через несколько месяцев приезжают и обнаруживают факт проникновения и хищения имущества. Следы, получается, исчезают уже, и найти злоумышленника уже не представляется возможным. Сучасныя тэхналогіі дазваляюць па даступнай цане абсталяваць участкі сродкамі бяспекі. Відэакамеры, сігналізацыя з выкарыстаннем каналаў радыё і GSM, святлодыёдныя ліхтары з датчыкамі руху і многае іншае. Прынцыповы момант адзін – жаданне самога гаспадара абараніць домік у вёсцы. Руслан Праляскоўскі, Сергей Нігеравіч, Тэлерадыёкампанія «Гомель».